Добрый день усім добрым людям. Працавалі мы ў Брэсце і зашлі ў цудоўны санвузел, такі, прычым з вакном, такі прыгажэйшы. І што тут мяне здзівіла? Здзівіла не гэта мойка з латуннымі кранамі, прычым тут не бачым мы сіфона, які схаваны там недзе унізе. Не вось гэта турэцкая лазня. Там ось подвод под пар, відаць, будзе знізу. І тут у нас таксама інтэграваны душ. А здзівіла мне больш за ўсё тэхнічнае рашэнне ўвода вады ў кватэру. Зразумела, тут стаяць гразевікі, лічыльнікі, але потым усё собрана вось на такіх латунных трубках рознай даўжыні. Яны скручваюцца і манціруюцца, як каму заўгодна і трэба. Тут вось хутчэй за ўсё гэта амерыканачка стаіць, рэдуктар, каб не парвала сістэму. І потым ужо ў нас па карыстальнікам ідзе гарачая вада і халоднага сіняга колеру вада. Таксама з фільтроў ідзе у адмысловую такую чашачку, гэты самы сіфончык, відаць, туды зліваецца вада. Там воданагравальнік стаіць схованы, там у нас водападрыхтоўка. Тут нейкія яшчэ прыстасаванні. І там медная трубка, відаць, там яшчэ будзе пад гэтую лазню турэцкую. Вось так усё зроблена. Прыгожа, файна. Але крышку ёсць заўвага тое, што тут пацякае, але гэта не крытычна. Магчыма, можна гэта ўсё перабраць, перарабіць. Усім усяго найлепшага.